яны адбіралі малако ў другіх кроў. Недзе гэта женщина, якая ў святы натваралася ў каго-небудзь і рабіла розную шкоду людзям. Ледзь павагла ператварацца ў жабу, свінню ці ката. На святы купаюць краіплавы, усе хлябы абтыкалі крэт-кніпажы і замыкалі, каб ледзьма не дабралася да скота, а папекла крапіваю рукі. Як дадарэцца яна ў хлеў да каровы, то тая праставала даваць малако. Ледзьмы нават у звычайнай дні вочы адрозніваюцца ад іншых людзей. Яны не рассветяцца злыдным патрулём. Дзед расказваў, што былі яны раз у полі. Сядзяць ля кастра, і тут з'яўляецца жаба. Такая здаровая рапуха. Усё каго прых бліжэй, прых яшчэ бліжэй. І дзед твой хацеў прыміць яе, а як стукнуў, то толькі лапу пакнуў адсек. А потом была ў нас адна вязьмарка, так у яе якраз пасля таго рукі не стала. Так уже і казаліся, што яна вязьмарка.